Калі вялікім княствам літоўскім у Рэчы Паспалітай выгасла дынастыя Гедымінавічаў, са смерцю апошняга караля вялікага князя літоўскага бяздзетнага Жагімонта Аўгуста вельмі востра ўстала праблема выбару манарха. Слаўны род, законны род манархаў выгас. Многія магнаты маглі і хацелі прапанаваць свайго прадстаўніка, але іншыя магнацкія групіроўкі не хацелі дапусціць узвышэння каго-небудзь супернікаў. Таму запрашалі чужынца, чалавек, які не звязаны кроўнымі якімі-то дынастычнымі сувязямі з Рэчу Паспалітай, з некім магнацкім родам і не будзе аддаваць нікому перавагу. Гэта класічны ход. Не могуць выбраць свайго, запрашаюць чужынца. Пасля смерці Жагімонта Аўгуста і ўцёкаў Генрыха Валуа, Рэч Паспаліта зноў становіцца перад выбарам манарха. Краіна ўжо амаль 20-годдзі вымушана весці вайну з Маскоўшчынай, цяжкую, спустошальную для нашых земляў вайну. Гаспадарству зараз неабходны мужны военачальнік і мудры дзяржаўны дзеяч. Гэтым чалавекам павінен быў стаць Стэфан Баторы, князь Трансільваніі. Ён паходзіў са знакамітага вугорскага роду Баторыяў. Адукаваны дыпламат, што навучаўся ў італьянскай Падуі і спрактыкаваны ваяр. Стаўшы на чале нашай дзяржавы, сяміградскі ваявода Іштван Батары, альбо Степан Батура, як называлі яго літвіны, так і не вывучыў, не беларускай тагачаснай, не польскай моваў і размаўляў альбо на лаціне, альбо цераз перакладчыка па-вугорску са сваімі падданымі. Але гэты недахоп кампенсаваўся тым, што Батура быў сапраўды выдатным палітыкам і палкаводцам. Двадцать девятого красавіка 1576 года у королевском замку Вавель отбывается урочистая коронация Стефана Батория. А праз некалькі дзён и веселье с Ганной Ягелонкой, дачкой великого князя и короля Жагімонта I и сестрой апошняга Ягелона Жагімонта Аўгуста. Особа Баторыя проявляецца, напрыклад, у яго перапісцы з маскоўскім царом Іванам IV Жахлівым. Той спрабаваў абразіць Баторага, маўляў, я, Іван Рурыкавіч, ад Бога цар, а цябе толькі выбралі. Ну, адказ Баторыя звернуў увагу на азіяцкую паталагічную жорсткасць Івана, кажа, ты забіваеш сваіх падданых як звяроў, і выклікаў таго на паядынак. Замест того, каб праліваць кроў нашых падданых, давай мы вырашым справу ў полі. Хто пераможа, таго будзе перамога ў вайне. Ну, не адказаў. Не адказаў, канешне, Іван IV на ты выклік, што дало падставу Баторыму назваць яго тхаром. Новы кароль і вялікі князь абяцае, што заўжды будзе сам адчольваць войска і верне ўсе заваяваныя маскоўцамі землі. И слово свое стрымлівае. 30 жніўня 1579 года, пасля 3 тыдняў тяжкой облоги, был вызволены Полоцк. Яшчэ праз год военные дзеянні переносятся уже на земли Московского царства. И дзеянні гэтыя были паспяховы. Войска Речи Посполитой захоплівае великие луки и бярэ у облогу Псков. Цяпер ужо цар Іван IV жахлівы пачынае перамовы пра мір. У 1582 годзе у выніку ямза-польскага мірнага пагаднення Вялікае княства Літоўскае вяртае пад сваю ўладу землі, што даўно ўжо былі захоплены маскоўцамі. Так завершаецца гэтая доўгая і крывавая вайна. Першая спроба была няўдалай. Французскі каралевіч Валуа змыўся, уцёк з Рэчы Паспалітай, як толькі засвяціла французская карона. Другая спроба была сапраўды ўдалай.
выбрали семиградского воеводу венгра Стефана Баторія. Оказалось, что этот человек вельми великого масштаба, особа, державный деяч, стратег, войсковый керавник. Для его Речь Посполита стала другой родимой. Огородня стала еще одной малой родимой для Стефана Баторія. И он зробил надзвичай важную справу. И он сумел досягнуть перелому у змагання з Москвой. Москва от конца 15-го стагоддзя нападала, забирала земли, тримала агульную стратегічну ініціативу. Стефан Баторій здолев переламати. Коштам немалерных высілкаў, тым ліку особистых, за свой кошт наймав войска. Он был особисто в это заангажаваны. Вось. Але, на жаль, наступники его не мели его таленту, каб довести этот перелом до далейшего поспеху. Яркий след Стефан Баторі покинул не только як мужный вояр, але и як реформатор и меценат. З ягонай санкцией начинает дзейнічаць Головный Литовский трибунал, найвышэйший апелляционный суд Великого князства Литовского. Менавіта привилеем Стефана Баторія Віленский иезуитский коллегиум перетворается у академию. Дозвол на будаўніцтва от монарха отрымливая и Полоцкий иезуитский коллегиум. Выяву Стефана Баторія мы можем бачить не только на тагачасных портретах и древорытах, але и на монетах. З ініціативи короля и великого князя в господарстве была реформованная грошовая система. В 1580 году решениями Краковского сойма были унифицированы монетные системы Великого князства Литовского и Польского королевства. Выдадзены ў тым жа годзе адмысловы каралеўскі статут рэгламентаваў працу манетных двароў Рэчы Паспалітай. Жадаючы палепшыць узаемаадносіны паміж каронай і княствам, Стефан Баторі пераносіць сваю рэзідэнцыю з Кракава ў Гародню. По загаде монарха старожитный готичный замок Вітаўта перебудовывается флорентийским дойлідом Сан-Сігучи в стиле Ренессанс. Никто из великих князей не надавал столько уваги добропорядкованию Гародні, как Баторі. Не здарма и дагэтуль ее называют городом Баторія. Менавіта у Гародні 12 снежня 1586 года, рыхтуючыся до новой войны с Московщиной, Стефан Баторі помирая. Стефан Баторі вельми любил Гародню. Тады наш город лічыўся вельми чистым, здоровым городом. Он не был обнесен мацаваннями, как большинство европейских городов. Он был достаточно свободный. На высоком березе Нёма на пригожем размещался. Стефан Баторі тут жил, помеж походами, працавал, примал послов. Фактично, Гародня была неофициальной столицей Речи Посполитой. И он тут и помер, до речи. У Королевском замку было проведено первое анатомичное вскрытие на территории Советского Союза, когда даже конференция была тому посвященная 300-годию первого анатомичного вскрытия, которое отбылось в 1586 году. Мудрый державный деятель и выдатный вояр, великий князь и король Стефан Баторі, вошел в историю, шмат зробивши для своей державы. Державы, что не была для его родимой, але сталася родной.